Адмыслова да падзеі ў Гродне адкрылі фотавыставу пад назвай «Памяць у сэрцы стукае». Гэта адно з мерапрыемстваў міждысцыплінарнага праекта «Генацыд беларускага народа. Памяць і боль гродзенскай зямлі», які сумесна рэалізуюць абласная пракуратура і Купалаўскі універсітэт. Сегодняшняя фотовыставка – идея студентов. Именно они разработали концепцию данной выставки, именно они отобрали и обработали материалы, фотографии и видеохроники для того, чтобы представить сегодня их на обозрение. Экспазіцыйнай для фотавыставы стала выставачная зала абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага. У ёй прадстаўлена звыш сямі дзесяткаў унікальных здымкаў і дакументаў з дзяржаўнага архіва Гродзенскай вобласці, камітэта дзяржбяспекі, беларускага дзяржаўнага архіва кінафота фонадакументаў і матэрыялы крымінальнай справы аб генацыдзе беларускага народа. На выставке представлены документальные материалы и фотоматериалы, которые раскрывают трагедию, которую пережил белорусский народ, в частности, жители Гродненской области в годы Великой Отечественной войны. Фотавыстава «Памяць у сэрцы стукае» перасовачная і будзе падарожнічаць па навучальных установах і арганізацыях абласнога цэнтра. Гэта дазволіць як мага большай колькасці гродзенцаў убачыць новыя факты пра падзеі Вялікай Айчыннай на нашай зямлі і зверствы фашыстаў і іх памагатых у гады вайны.